Ёсць яшчэ таксама меркаванне пра тое, вот вы яго выказаліся, што ёсць расслаенне нейкіх элітаў, ці можна нейкім чынам коротка адказаць на гэтае пытанне, ці вы гэта ведаеце дакладна? Ведаем, не ведаем, Лукашенко наўпроста гэта пацвярджае. Учора ён сказаў: слухайце, тут у нас патрыёты дзесьці ў адміністрацыі узбунтаваліся. Ну, калі публічна Лукашенко пацвярджае гэта, зразумела, яно ёсць. І пагрозу стварае амбасадарам, якіх яго не так шмат, а ў асноўным гэта часова і павераны ў справах, бо шмат краінаў не прымае ад яго амбасадараў. Ён кажа: толькі здрадзьце мне, толькі паспрабуйце здрадзіць, вы будзеце ведаць, якая адказнасць. І мне адразу згадалася гісторыя з Денісам Сідарэнка, якога я ведаў, амбасадар Беларусі ў Германіі, які скончыў жыццё самагубствам, альбо было справакавана гэта КДБ. То есть вось як ён глядзіць на чыноўнікаў. Ён разумее, што ў галавах, у головы ён не залезець. І большасць, а большасць я ведаю, думаюць інакш. Шкада, што да гэтага часу ён у сістэме. Шкада, што яны купляюцца за грошы, за машыны, за вадзіцелей, за рэзідэнцыі. Шкада. Але вось у галавах іх, я перакананы, ну, у палове, добра, у большасці, напэўна, мара пра незалежную Беларусь і свабоду. Хацелася б у гэта верыць. Дзякуй вялікі за размову.